Да хаты, да самага ганку фашысты пад'ехалі ў танку. Осенняе ціхае ранне. Ты, Коршак, Маланне? Маланне. А муж твой, тутэйшы ляснік, бальшавік, звалокся ў басяцкі атрад? Пытаўся нямецкі салдат. Дзе муж мой? Не знаю, не знаю, яго я і ў лесе гукаю, яго я ўсюды пытаю, у блізкіх, далёкіх людзей. Не кажуць мне людзі. А дзе? Чаму ён дадому не ідзе? Душою, душою не знаю, пад небам я вам прысягаю. Ад хаты, ад роднага ганку павезлі Маланню на танку. Да штаба, да сіняга лугу. У звон далі людзі трывогу, выглядвалі людзі з акон, ішлі ўсё, ішлі на дарогу, на звон. У ранку, ля школьнага ганку, сядзела Маланне на танку. Фашысты стаялі, маўчалі, душу, як адвесці, не зналі, прыдумаць, як жартам хітрэй, на смерць, каб глядзець весялей, каб новая кара была, каб доўга ў расказах жыла, каб ехаць з сяла да сяла і рваць ім ад смеху бакі. На гэта яны мастакі, род такі. У сіняе ціхае ранне сказалі салдаты Маланні: «Палі гэту свечку, ідзі праз вёску дадому к сабе. Патухне, мы кулю дадзім, а дойдзеш, даруем табе». У сіняе ціхае ранне праз вёску ідзе Коршак Маланне і свечку, як зорку, нясе. Павыходзілі з хаты ўсе, а можа, Бог дасць, данясе. І людзі стаілі дыханне, і ціха ступае Маланне. І выйшла ўжо з сіняга логу, на поплаве босыя ногі палошча ў халоднай расе. А можа, Бог дасць, данясе, прымесціць за тую вунь горку, а там ужо родныя стрэхі, і ганак, і родны парог. Але хіба ж чуць смех іх не горка, а можа, прычыны для смеху не будзе, дасць Бог. А вецер халодны ад рэчкі павеяў на твар'ю, на свечку, і свечка міргае, міргае. Маланню той вецер не, а рэчку ўсё больш праганяе, усіх жа вятроў не хлынеш. Ветрам няма не, няма не. Ой, вецер, ой, ветрык мой ціхі, ну хіба ж ты зычыш мне ліха, жадаеш ім хіба пацехі, жыццё мне загубіш для смеху? О, ветер, о, ветрык крылаты, мне ж блізка да роднай хаты, да роднай блізенька стрэхі. Прашу я, прашу цябе, любы, злітуйся, злітуйся. Шаптала, кусала пасохлыя губы і ветер глытала. Маланя сышла ўжо за горку, і свечка ў зацішку, як зорка, гарэла, мігцела прыгожа, на двор заходзіць. О Божа, да ганкаў, да вокнаў нясе, а ліпа лісты ёй трасе, і радасны клёкат бусла, і лёгка ўздыхнулі ўсе. Прыйшла у сіняе ціхае ранне. Тры кулі дагналі Маланню. Упала яна, папаўзла, а кроў аганёк заліла.